день, сябры. Мяне зовут Цапикова Ангеліна. Я вучусь у 7 класе Тяхцінскага вучэбна-педагагічнага комплекса, што знаходзіцца ў аграгарадку Тяхцін Белынскага района Магілёўскай вобласці. Прадстаўляю вашай увазе сказку свайго любімага аўтара Максіма Бахтановича «Мушка-зелянушка і камарык насаты тварык». Захісталася сасонка баравая, задужила я, дзяўчынка маладая, жартаўлівая пеюшка-сакатушка, а на імя дык мушка-зелянушка. Ах, чаму ж ды не судзілася мне долі, што мяне не сваталі ніколі, а пасагу пра багатага я маю, куст шыпшых ад краю і да краю, шчэлкаў яблыні ад ветру, каб хавацца, ліст альховы на ночка накрывацца. Прылячу-ка я да хаты, мо пасватае мяне камар насаты. Ты бяры, камар, ад мяне мушачкі дзяўчыны, дарагі ручнік з павучыны, што сама на трацы я сцяпіла і на ясным сонейку бяліла. Умела муха я на вяселле запрашаце, дык на тое лепш умела частаваце. Я ж ля мужа сціпленька сядзела і зялёненькай спаднічкай захацела. Ты штурхай же, камарычак, галаву, бо в такой хаціне я не проживу. Дзе камар насаты вочы меў свае, калі за жонку браў мяне? Што там за шум учыніўся? Камарычак з лаўкі зваліўся. Ля дарогі магілу капайце і ў ёй камара пахавайце. Няхай думае кожны вандроўнік, што ляжыць тут маёр ці палкоўнік. Не, ляжыць тут камар, камарочак, у каторага слокаць насочак.